Культурная раніца з Таццянай Сапегай. Хвала Христу! Сёння наша студыя напоўніцца вершамі, таму што ў нас у гасцях паэтка Магдалена Лаеўская. Хвала Христу! Навеки вечны. Спадарыня Магдалена, не так даўно выйшла ваша кніга, паэтычны зборнік пад назвай «Цыбульныя косы». І выйшла гэта кніжка ў серыі «Пачатак». Гэта ваша першая кніга? Так. Якія ў вас пачуцці трымаць у руках сваю першую кніжку? Цудоўна пачуцці. Магдалена, я прапаную нашу гутарку ладзіць так. Я буду называць старонку і назву верша. Вы чытаеце верш для нашых слухачоў, гледачоў, і гэты верш стане эпіграфам для нашага абмеркавання. Добра, давайте. Прашу вас, пачынаем. Старонка 9, верш «Чаму Беларусь?». Чаму Беларусь? Нарэшце я зразумела, чым Беларусь для мяне такая прыцягальная. Усё вельмі проста, усё з-за умоўнага ладу. Рэальна змешваецца з нерэальным, таму паверыце лягчэй. Магдалена, раскажыце гэту гісторыю, як вы прыехалі ў Беларусь і чаму менавіта Беларусь? Я прыехала ў Беларусь на працу. Гэта быў 2006 год. Я працавала тады ў бібліятэцы Рачынскіх, і мы выпісвалі газету. Я чытала штодня гэту газету, і там была аб'ява, што адукацыйны цэнтр шукае настаўнікаў польскай мовы. І я патэлефанавала, сустрэлася з настаўніцамі, і яны запрапанавалі, каб я паехала ў Рыгу. Што гэта такі еўрапейскі горад і што я там буду добра сябе адчуваць, таму што я была такая, ведаеце, ніколі я раней не была ні ў Беларусі, Украіне. І яны вырашылі, што Латвія будзе саме то для мяне. І я толькі запыталась, якую мову мне трэба вучыць. Яны сказалі, што расійску. Гэта быў 2006 год, і так параілі, што добра было бы ведаць так на ўзроўні такой размоўным расійскую мову. Я вярнулась у Познань, там знайшла беларуса, які пачаў мяне вучыць расійскай мове, і чакала верасня, каб паехаць туды і стаць настаўніцай польскай мовы. І ведаеце, што чакаю, ніхто не тэлефануе, уже вересень. Я сама патэлефанавала і кажу, як гэта так? А яны што, перадумалі, што я не поеду Рыгу, а поеду ў Могилёв. І я так здзіваюсь, я кажу, а што за Могилёв? Это Украіна, ці што? І на самай справе ёсць в Украіне таксама Могилёв, але іншы. Яны кажуць, не, гэта ўсходняя Беларусь, Могилёв. Поедзеце? Я кажу, конечно, поеду. І так вось прыехала і засталась. Добрая гісторыя. Старонка 6, верш «Згода». Згода. Хацелася пабываць у Берліне, паглядзець на людзей, адпачыць у іншай атмасферы, акрамя польскай і беларускай. Там все было багацей, хутчэй, больш сучасна. Кнігарні, музеі, пабы, крамы, вакзалы, цягнікі, бібліятэкі і людзі ўсяго свету. Я прапанавала Керсцін павесяліцца, адгадаць, хто адкуль. Керсцін гэта не спадабалось, бо ў Берліне становішся берлінцам, і толькі на самым пачатку мае значэнне адкуль ты. Не глядзячы на гэта, Керсцін была непераможнай. Яна нават магла адразніць карэанскую, японскую і кітайскую мовы. Я бездакорна пазнавала толькі беларусаў. Незалежна ад мовы, якой яны карысталіся. За што я полюбіла беларусаў? За блакітныя вочы і блакітныя паштовыя скрыні, за хатні і паўсядзённае адзенне, за цвёрды «Л» в вуснах, за практычнасць, за ўсе кабачкі і гарбузы, якія яны мне падарылі, за несправядлівасць стагоддзяў. Я не ведаю, але буду з імі ў шчасці і няшчасці, у здароўі і хваробе. Магдалена, вы ўжо больш за 20 гадоў жывеце ў Могилёве. Амаль што 20 гадоў. Ну і няўжо беларусаў можна пазнаць у натоўпе? Канешне, нельга.
познаць у натоўпе. Можна пазнаць, калі паразмаўляеш крышку. Тады можна. Ведаеце, у мяне была такая прыгода ў жыцці, што я на 5 курсе паехала на Нямецчыну і там пісала сваю магістэрскую працу. І познаёмілась з першай у жыцці сваім жыцці беларускай, таксама Тацьянай. І мы разам хадзілі на заняткі ўсходняя літаратура ўсходняй Еўропы. І праз Тацьяну я познаёмілась з усім бывшым Савецкім Саюзам, так? І я поехала туды на год, а яны неяк так, я не ведаю, чаму яны змянялись. І мне вельмі так... Я зразумела, хто адкуль. Я не змогла там даведацца, вот, хто там з Літвы, Латвіі, але вось беларусаў я заўсёды неяк так спознавала. І я таксама думала, ну, адкуль гэта? Мне здаецца, што яны такія, ну, вось розныя, конечно, ёсць, так? Але нешта такое, вот, яны такі сціплыя былі, ведаеце? Вось эта Тацьяна, яна нашмат лепш размаўляла па-нямецку за мяне. Але калі мы рыхтавалі рэферат, яна ніколі не хацела выступаць, так? Магда, ты ідзі. Я кажу, ну, Тацьяна, гэта ж тваё, гэта ж ты... Не, я не пайду. Конечно, ёсць беларусы таксама такія яркі, так, якія любяць выступаць. Я не кажу. Але там вось в этом Лейпциге, там яны такія былі такія сціплыя. І тут яшчэ есть Керстин. Я хочу таксама расказаць про эту Керстин. Потому что пасля года ў Беларусі я поехала на эту Нямецчыну до Керстин. Гэта такая немка, якая вельмі любіла палякаў. І я з ней познаёмілась, я не буду тут рассказывать, в Освенцімі, так? Там, где концлагер Аушвіц. І гэта была таксама такая моцная подзея, што мы разам з немкай былі в этом Аушвіц, так? І потым яна мяне запрасіла до Берліна. І там мы пайшлі, там есть такі польскі клуб польскіх неудачнікаў. І там таксама, ведаеце, калі я вось побачыла такого хлопца, я кажу, ты з Беларусі. Он так, адкуль ты ведаеш? І он па-нямецку таксама размаўляў. Так што вось гэты верш, гэта такое рэха вот этих таких прыгод в маім жыцці. Наступны верш, старонка 31. Магілёў. Магілёў. Магіла. Не канец жыцця. Магілёў не канец жыцця. Богашуканне пачалось тут, у магіле льва. Бо магіла не канец жыцця. Бог знайсці чалавека гатоў нават у вантробах рыбы, а ў магіле льва пагатоў. Чым адметны для вас Магілёў і чаму менавіта ў Магілёве пачалося богашуканне? Я недавно гэта зразумела, таму што калі я жыла ў Польшчы, ведаеце, у мяне не было... У меня все добре было. Так? Цудоўна сям'я, сябры. І я не мела такого контакта з Богом, тому што не было такой патрэбы. Так? Все добре, так, о чым мы тут будем размаўляць. Так? Хотя я, конечно, ведала Бога. Я не могу сказать, что в Польше я не ведала Бога. Конечно, ведала. Там и на катехезу ходила, и в такой супольности, wspólnota Bożego Misia была шмат гадоў. Так что, а чаму богашуканне в Могилёве? Видите, я поехала в эту школу, свою другую школу в Могилёве, и там працавала, и там мне было вельмі цяжко. Там трэба было пісаць планы па-расійску, так? Я пакуль я навучылась так пісаць. Там трэба было размаўляць з адміністрацыяй па-расійску, з бацькамі, дзеці таксама. Яны ж не хацелі вучыць эту польскую мову, так? Навошта ім? У них расійска, беларуска, англійска. Мне трэба было так прыдумаць, каб яны так, хацелі вучыцца. І, конечно, былі людзі, якія дапамагалі. Там была яшчэ інша настаўніца Хелена Кемпка, і была такая Ніна Тимофеевна, і Галина Альбертовна, і шмат хто там быў. Але мне было вельмі цяжка, і вось эта школа побач з касцёлам Святого Станіслава. Я пасля школы заўсёды туда заходзіла, каб поплакаць. І там было так цудоўна, ведаеце, там вот эти фрэскі, моладзь прыходзіла, играла на гітары, спевала. Я наспевала по-беларуску, для мяне гэта было так экзотычна, так цікава, так незразумела. І калі мне так было цяжко пайсці ў школу, я заўсёды думала, што трэба ісці, таму што ўвечары я сустрэну з
з Богом, і все буде добре. Я буду знову у раю. А що там в школі? Я, звісно, старалась, там, вирізала тих живьов, там, нічого там рихтувала до не ведаю, до якої години уночі. Але ведала, що увечері все буде добре. Я ведаю, што цяпер вы пачалі навучанне ў тэалагічным каледжы ў Мінску. Які ваш чаканне ад навучання і якія першыя ўражанні? Ну, я толькі один раз там была, 2 тыдні назад. Вельмі цікаве все. Там была тэалогія догматычна і маральна. Цікаві выкладчыкі, цікаві студэнты. Якое маё чаканне? Ведаеце, я шмат кніжак прачытаў у сваім жыцці, але, на жаль, вот Біблію вось так цалкам не прачытала. І я пачала гэта рабіць, але разумею, што мне патрэбна сістэма. І я пайшла туды за гэтай сістэмай. Я хацеў спознаць Бога лепш. І вось мне здаецца, што адукацыя, яна дае вось такі грунт, так? Вось літаратуру, вот, калі я возьму нешта чытаць, я разумею, так? Таму што ёсць грунт, так? А вось тэалогія, у меня шмат пытанняў. Будзем спадзявацца, што адказы знойдзеце падчас навучання. Старонка 51. Мова. Мова. Беларуская мова як дзіця. Трэба прыкласці некаторыя намаганні, каб яна стала шчырай. Але не адразу і не назаўжды. Яна адклікаецца толькі на любоў. Як прыгожа. Магдалена, калі беларуская мова ўвайшла ў вашае сэрца? Вось в касцёле святого Станіслава там моладзь спявала па-беларуску, Евангелие чыталі па-беларуску, і для мяне гэта было такое, ведаеце, я гэта Евангелие, здаецца, на памяць ведала, так? З дзяцінства вось чуеш прыпавесці і не цікавішся імі. А калі вось пачуеш на іншай мове, ты пачынаеш думаць, так? Вось галава, ну так вот, задае пытанні, так? А што гэта значыць? Але беларуская мова спачатку была для мяне толькі такой мовой касцёла, малітвы, размовы з Богай. Хаця я не пачала маліцца па-беларуску, так? Там на споведь я люблю пайсці па-польску паразмаўляць з ксяндзом. Але гэта была мова літургіі, і мне гэта спадабалася, што беларуская мова такая, як свята, разумееце? Вось мне гэта вельмі спадабалася, і я думала, што гэта раней так і было ў касцёле, так? Што была лацінская мова такая на неякіх там дзесьці польская мова была такой мовай літургіі, так? У праваславных у нас староцыркіўна-славянская мова, так? І мне гэта вельмі спадабалася, і толькі пасля некалькі гадоў я зразумела, што беларуская мова не толькі мова вось малітвы, так, касцёла, што гэта цудоўна, але яна можа больш. Яна также можа быць мовай штодзённасці. Я пачала чытаць кніжкі па-беларуску, калі людзі размаўляюць па-беларуску, я таксама стараюсь размаўляць. Хаця ведаю, што, канешне, я раблю памылкі, так, што я яшчэ не засвоіла так беларускую мову так добра, як польскую і нават як расійскую. Вось так. Цудоўна размаўляеце. Старонка 30. Цыбульныя косы. Амаль праз 2 гады пасля смерці я прыбіраю свякрушыну кватэру. Яна памерла ў мяне на руках, як маленькая дзяўчынка. І гэта смерць звязала нас больш, чым жыццё. Такое я запомню яе, безбаронную алабастровую дзяўчыну, якая упэўнена ідзе насустрэч Господу. Хоць яе цела ўжо не можа рухацца. Колькі разоў мы спрачаліся аб тым, што важней, цела ці душа. Яна лічыла, што яны аднолькава важныя, бо цела – гэта дом для душы. А я стаю ў кватэры дома для душы сярод цяжкіх футраў і крэсел і думаю, што душа ўсё ж важней. Ёй не патрэбна все гэты рэчы, і таму, што яна вечная. Але, моя Клаўдія Ефремовна, не хвалюйцесь. Я, вядома, буду цыбулю саджаць і цыбульны косы завязваць. Дакладна так, як вы гэта рабілі. Пытанне, чаму менавіта назва гэтага верша стала
назвай зборніка? Гэты зборнік, ведаеце, гэта такія урокі, якія далі мне беларусы за вось этот перыяд, як я тут жыву. Вось што я зразумела, дзякуючы ім. І моя свекроў дала мне такія два самыя важныя урокі, і таму вось гэта цыбульныя косы, яны, вось это назва зборніка. Сказаць ці не сказаць, якія это урокі? Сказаць. Яны і для нас важныя. Ну, першы урок гэта як паміраць, так? Гэта, напэўна, была самая моцная падзея ў маім жыцці. Вось тое, што я могла быць з ёй вось гэты час апошні. І тое, што яна такая, ведаеце, такая адважна была, так? І яна памірала з ружанцем у руках, з коронкой да Божай міласерднасці на вуснах, так? Яна была падрыхтавана. Яна памірла ў Вялікую пятніцу о 15-й гадзіне. І гэта была цудоўная смерць, так? І я думаю, што я таксама хацеў такую смерць мець, не ведаю, якія планы Божыя, але ну, гэта вельмі важны урок. А другі урок, ведаеце, я такая по жыцці крышку, ну, не ведаю, як сказаць, неадказна, непрактычна, так? Мне не важна, што есці, не важна, што апрануць. На жаль, я такая. І я разумею, што маёй свекрові было вельмі цяжка за мной, так? Вось такая гаспадарлівая беларуска з пакалення, вось якое радзілось в час вайны, вы ж ведаеце, так? Якія яны працавітыя, якія яны практычныя. І вось такая потрапілась невестка, якая ты толькі ну што, размаўляе, чытае, так, таксама працуе, але, магчыма, не так, як яна. І мне здаецца, што я стала крышку больше практычна после того, как я сюды прыехала. І вось таксама гэта такі другі урок. Дзякую, што падзяліліся. Важныя урокі. Старонка 42. Слова. Дробка солі. Адчуўшы на сябе магутнасць слова, я часта задумывалась, што гэта такое? Чаму менавіта гэтыя словы, менавіта ў такім узросце, менавіта гэтага аўтара змянілі менавіта маё нутро? Чаму не змяніліся стречнага брата і ўсіх астатніх? Мне вельмі хацелася ўзяць пад кантроль словы, падсунуць кнігу і вылечыць дэпрэсію, язву, анарексію ці комплексы сумных чытачоў. І толькі цяпер я зразумела, у чым справа. Справа не ў аўтарскім таленце ці чытацкім майстэрстве, а проста ў тым, што трапляе на зямлю дробка солі Святого Духа. Гэтым добром распоряджаецца сам Бог. Час ад часу наймае пісьменнікаў і чытачоў на поўную або непоўную стаўку. Калі вы адчулі гэта пакліканне да паэтычнага слова? Ведаеце, я заўсёды была чытачом, так? В 15 гадоў я прачытала кніжку Мартін Эден, якая вельмі паўплывала на мяне, і вось апошнюю старонку вот кніжку зачыняў зовсім іншы чалавек, так? Вось яна змяніла маё нутро. І пасля гэтага я вырашыла, што хачу быць польскім філолагам, што хачу працаваць у школе і з моладдзю размаўляць пра літаратуру. І в інстытуце мы шмат чыталі, і мне хапала. Мне не хацелось пісаць. Мне здавалося, што так шмат напісана, што не трэба ўжо пісаць, што я вельмі любіла пісаць эсэ, нейкія там рэфераты, але літаратуру не хацела пісаць. І толькі калі пачала працаваць у бібліятэцы, там была такая сітуацыя, што з аднаго боку была бібліятэка для дарослых, а з іншага боку для дзяцей. І я вось адзін тыдзень была у дарослых, адзін у дзяцей. І я сама здзівілась, мне так спадабалась вот гэтымі дзецьмі, і яны прыхадзілі, асабліва на канікулах. І яны самі так, давайте будем там спектакль ставіць. Я кажу, давайте. Про што? І вось я так з німі размаўляла, і так думаю, трэба нешта напісаць для іх, таму што вось все, што ёсць, гэта цудоўна, але мы не будем ставіць спектакль по вось этому. І вот першае, што я напісала, это я напісала вось для гэтых дзяцей,
І потым мне гэта спадабалось. Ёсць некалькі расказаў. Я гэта таксама думала надрукаваць, нават даслала выдавецтву. Яны мне адказалі, што все вельмі цікава, трэба там нешта там выправіць і будзем дальше размаўляць. Але тады уже трэба было ехаць у Могилёв, і мне так стало гэта нецікава. Таму я гэта закінула, так? Ну, ось, не трымалась, так? Іншыя справы, іншае жыццё. І пасля гэтага я не пісала. І я пачала пісаць толькі тады, калі я пачала вывучаць беларускую мову ў такім штодзённым ужыванні, так? Таму што, ведаеце, беларуская мова, яна падобна на польскую мову, так? Але адначасова яна зусім інша. І вось гэты такія, як сказаць, ёмкасць вот этих слоў, так? В польскай мове і в беларускай, яна вось крышку іншая. І вось гэта так творча вось про гэта думаць. Вось калі взять вось это вершы, так, вот, ну, про Могилёв мы прочитали, там ёсць такая в вантробах рыбы, так, і вот эти вантробы, вот, ну, яны, магчыма, для вас не прыхожа, а для мяне, ну, яны просто такія класныя, такія ёмкія, такія, вот, в польскіх вантробах это пячонка, так, а тут вось яна, вось это ужыванне слова нашмат шырэй, так, і вось і шмат такіх прыкладаў, так, што мы так блізка і так далёка, так, адначасова. І мне здаецца, што вось это, ну, і вось гэта такое сутыкненне, так, вот яно такое творча аказалось для мяне. Я ніколі не пісала вершы па-польску. Я ведаю, што гэта дзіўна, ведаеце, я нават быў такі час, калі я думаю, навошта мне гэта рабіць, вось. Ну, помила бы я в окна, правда? Там нечто бы зробила такое іншае. А я вот сижу, и вот такое слово, наприклад, «ясі». Ось вот я вот зависаю над этим словом, и мне треба нечто с этим словом написать, потому что, ну, не могу ничего іншого зробить. Хотя я ведаю, что это дивно, что як я могу писать по-белоруску, раз я не досконало ведаю эту мову, так? Это не родна моя мова. Це я наогул маю право на эту мову. Я не ведаю. Акурат мы падышлі да адказа на гэтае пытанне. Старонка 44. Верш 5 кілаграмаў макулатуры. Ось пайду на макулатуру. Я не патрэбна за сваімі вершамі, думкамі, ідэамі, марамі. Згатуй вечеру, адведзі на прыпынак, попрасуй кашулу, навучыце польскай мове, запоўніце анкету, прынесіце 5 кілаграмаў макулатуры, распішыце за свайго мужа. Ось так. Ну, ўсё ж такі, калі кніга з'явілася, значыць, было такое адчуванне і упэўненасць, што гэта камусьці трэба. І жаданне падзяліцца. Ну, так, напэўна, таму што от пішаш і хочаш даведацца, так, гэта вось мае сэнс, ці не мае гэта сэнсу. Я гэта шмат каму паказвала, так, і таксама в нашу веру я нават паслала вось гэта вершы, так, яны таксама надрукавалі, я так была здзіўлена. Яны высока ацанілі. Ой, дзякуй. І вось гэта так, ведаеце, гэта з аднаго боку ты хочаш, а з іншага боку не хочаш, так, і вось гэта ўсё вот... Ну, гэта ўжо нейкае такое беларускае. З аднаго боку так, але я ж згадзілась, так, і кніжка ёсць, і на самай справе я цешусь, я рада, што яна з'явілась, нават калі яна будзе праз месяц ці там 2 месяцы на макулатуры. Наступнае слово, наступны верш, слова, старонка 45. Прашу слова, якое ніколі не паўтараецца, якое прыходзіць у апошні момант, якое толькі я разумею, якое нельга прадбачыць, якое нельга прыдумаць, якое можа схавацца на чымсьці языку, у сне, у нататках, у кнізе, у лесе, у падкасце, на татуіроўцы мінака. Настойліва прашу і чакаю у пакоры, спадзяюся, што яго не знішчу. Вы ўжо адказвалі на гэта пытанне, што слова значыць для вас. Вось атрымоўваеце ли вы асалоду падчас напісання верша? Вось в этом верше мінак слово, такое прыхожа. Конечно, калі я уже напишу, я уже могу в окна помыть, разумеете? Так что так. Сторонка 49. Лист.
Дорогая княгиня Магдалена Радзівіл, я пишу вам на той бок жыцця і спадзяюся атрымаць адказ. Няхай гэта будзе сон, ці размова, тэлефонны званок, інтэрнэт-чат. Я не ведаю, прыдумайце што-небудзь. Як вашы справы? Як той бок жыцця? Вы там уже без акцэнту размаўляеце па-беларуску, так? А можа там ўсё роўна? Ці там ёсць ніякая эльфійская мова, блакітная эсперанта, напрыклад? Ці чыталі вы творы, якія, дзякуючы вам, побачылі гэты бок жыцця? Што спадабалось больш за ўсё? Што параіце пачытаць? Як на тым боку справы з кнігамі і ўвогуле з чытаннем? Там працуюць бібліятэкі, кнігарні, выдавецтвы. Увогуле, кнігі рэч вельмі містычна. Калі бы княгіня ведала, колькі разоў ратавала мяне толькі таму, што я таксама Магдалена. А, быў такі чалавек гісторыі Беларусі, наша Магдалена Івановна, калі ласка, заходзьце. Буду вельмі ўдзячна за адказ. З павагай, Магдалена Аліеўская. Што кніга значыць для вас у штодзённым жыцці? Ці набываеце ўвогуле папяровыя кнігі? Ці гэта проста макулатура, якая захламляе? Конечно, набываю. Конечно, гэта самае лепшае, што можа быць папяровыя кнігі. Я таксама набываю іншыя кнігі, электронныя, аўдыобукі, калі не магу набыць папяровую кнігу, гэта хутчэй, але гэта нельга параўноўваць. Гэта самае лепшае, што можа быць. Магдалена, ці ёсць верш, які я, можа, не заўважыла, ці не ўпамянула, але вы вельмі хочаце яго прачытаць для нашых слухачоў? Так, давайте вось гэта мне падабаецца. Так не сціпла скажу. Чакаць і спадзявацца. У Беларусі я навучылась чакаць і спадзявацца. Пакуль зацвітуць півоні, паспеюць суніцы, выпадзе снег, растане снег, пакуль прыйдзе што мяне. Сапраўды, гэта адзін спосаб, каб кветкі мелі пах, садавіна смак, а наша любоў працяг. Дзякуй. Дзякуй вам, Магдалена, дзякуй вам за аптымізм, за вашу беларускую мову, за чаканні, спадзяванні і за тое, што вы разам з намі. Дзякуй. Всяго найлепшага вам. Чакаем вашых вершаў. Дзякуй. Всяго найлепшага. З Богам. З Богам. Культурная раніца з Таццянай Сапегай.